Чыноўнікі Лукашэнкі прызналі Быкова экстрэмістам. Што вядома пра напад на памежніка? І ў Беларусі дзе спёка? Ці надоўга гэтым разам? Я, Олег Залеўскі, вітаю гаспадарства. На Белсаце агляд самых важных і цікавых падзей пятніцы. Просім падтрымаць нас лайкам, калі вам бяспечна. А мы пачынаем. Мігранты спрабавалі зацягнуць літоўскага памежніка праз тунэль на тэрыторыю Беларусі. Пра інцыдэнт на мяжы паведамляюць літоўскія медыі. Памежнік нібыта здолеў адбіцца і ўцячы. Тым часам беларускія сілавікі хваляцца ліквідацыяй чарговага каналу нелегальнай міграцыі. І гэта пры тым, што Літва ды іншыя суседзі Беларусі вінавацяць афіцыйны Менск у арганізацыі самой міграцыйнай плыні. Як гэтыя дзве гісторыі спалучаюцца, ведае Валера Руселік. Міністэрства ўнутраных справаў пахвалілася перакрыццём чарговага каналу міграцыі, па якім у Беларусь незаконна заехалі больш за 70 жыхароў азіяцкіх краінаў. Супраць арганізатараў распачатыя две крымінальныя справы. Фигуранты объединились в две управляемые устойчивые группы для совместной преступной деятельности. На системной основе они организовывали незаконный въезд и пребывание на территорию Беларуси нелегальных мигрантов из Южной и Юго-Западной Азии для дальнейшего выезда в страны Евросоюза в обход погранпереходов. Людскі трафік праз нашу краіну з'ява маштабная, што пацвярджаюць нават афіцыйныя структуры. Пра ліквідацыю такога каналу нелегальнай міграцыі МУСа справаздачылася даслоўна 1,5 тыдні таму. МВД напоминает, Беларусь открыта для иностранных гостей. Вместе с тем, нарушения требований миграционного законодательства не останутся без внимания правоохранителей. Работа по выявлению и пресечению подобных фактов будет продолжена. Што праўда, у нашых суседзяў зусім іншыя і далёка не камплементарныя для афіцыйнага Менску звесткі. Паводле начальніка службы аховы дзяржаў на мяжы Літвы Рустама Салюбаеваса, толькі сёлета тамтэйшыя памежнікі выявілі каля дзясятка тунэляў, праз якія мігранты намагаліся трапіць у краіну і ў дапамозе будаўніцтва якіх Любаевас наўпрост абвінаваціў беларускія службы. Сёння ж стала вядома, што яшчэ ў канцы ліпеня такія мігранты паранілі літоўскага памежніка і намагаліся зацягнуць яго праз тунэль на тэрыторыю Беларусі. Той здолеў адбіцца і ўцячы. Пра беспасярэдняе дачыненне рэжыму Лукашэнкі да арганізацыі міграцыйных плыняў у Еўразвяз неаднойчы рассказывали и белорусские расследовальники. Так, в 2021 году с целью принудить Запад к диалогу на своих условиях режим Лукашенко организовал на границе с Евросоюзом масштабный мигрантский кризис. Деятельность упомянутых лиц и фирм направлена на поставку толп мигрантов в страны Евросоюза и создание на границах с ЕС в нужный диктатору момент миграционного кризиса. Белорусские власти отдали обслуживание потоков нелегальной миграции в 2021 году на откуп 12 фирмам. Почти половина из них зарегистрирована на родственников более или менее высокопоставленных силовиков или непосредственно на недавних сотрудников органов. Один из наших фигурантов, сослуживец Виктора Лукашенко, обеспечивал нелегальную миграцию многие годы, сначала находясь при должности. Власти позволяли ему оставлять себе лично 15% дохода. Неустановленную польским судом часть денег он, по его признанию, направлял куда-то наверх. Пры гэтым на тле выхваляняў афіцыйнага Менску пра ліквідацыю чарговых каналаў людскога трафіку міграцыйны крызіс наадварот пашыраецца. Гэтак у панядзелак латвійскія службы затрымалі першых парушальнікаў, якія трапілі ў краіну праз вырыты пад мяжою тунэль. Такая тактика мир праз силу, эскалация для деэскалации, то бок так моцна націснуць на суседзяў, што яны спужаюцца і пайдуць на саступкі, пачнуць адмяняць там санкции, пачнуць прызнаваць Лукашенку як кіраўніка Беларусі. І гэта пры тым, што частка заходніх санкцыяў накладзеная на Беларусь якраз-такі за арганізацыю Лукашэнкам крызісу на мяжы з Еўразвязам. А таму, прагназуе эксперт, святла ў міграцыйным тунэлі найбліжэйшым часам чакаць не варта. Валер Руселік, Белсат. І вяртаемся да жудаснай аварыі з беларускімі турыстамі ў Грузіі. Двое пацярпелых па-ранейшаму застаюцца ў цяжкім стане.
Сярод іх дзіця. Яно ў рэанімацыі пад наглядам дактароў. На шчасце, паводле галоўнага доктара батумскага шпіталю, аперацыя яму не спатрэбілася. Усяго ў больніцы Батуме заставаліся 11 пацыентаў, яшчэ 4 у лякарнях Азургеці і Чахатаурі. Як стала вядома, літаральна перад выданнем 4 нашых суайчыннікаў выпісалі. Тыя ж, што ў сцяж застаюцца пад апекай медыкаў у стане, не пагражаючым жыццю. Турыстычны мікрааўтобус з беларусамі трапіў у сяміротнае ДТЗ 12 жніўня. Загінулі 4 асобы. Пацярпелі 15. Сярод іх было 6 дзяцей. МУС Грузіі арыштавала кіроўцу транспартавага сродку. І яшчэ адна трывожная гісторыя з беларусамі за мяжою, гэтым разам у гарах Кыргызстану. Там ужо 10 дзён шукаюць 2 беларускіх альпіністаў і грамадзяніна Літвы, якія зніклі падчас узыходжання на пік Карумду. І сёння ў пошуках з'явілася новая зачэпка. На вышыні каля 4,5 кіламетраў з верталёта заўважылі заплечнік і аранжавы прадмет, імаверна, спальнік або куртку. Побач ляжаць яшчэ некалькі рэчаў, магчыма, з таго ж заплечніка. Слядоў альпіністу паблізу пакуль не знайшлі. Удзельнікі аперацыі мяркуюць, што заплечнік зваліўся падчас спуску групы. Цяпер тое, што ўдалося зняць з верталёта і дрона, праглядаюць спецыялісты. Пошукі 3 альпіністаў, 2 беларусаў і 1 грамадзяніна Літвы трывае з 4 жніўня. Тады 3 мужчынаў падчас узыходу на пік Карумду перасталі выходзіць на сувязь. З таго часу ўдалося адшукаць толькі іхны намёт. Беларуская школа. Вяртаемся да падзей у нашай краіне. Беларуская школа робіць яшчэ адзін крок у бок вайсковай казармы. З новага навучальнага года хлопцаў 10-класнікаў у межах дапрызыўнай падрыхтоўкі пачнуць вучыць кіраваць баявымі беспілотнікамі. На гэта адвядуць 10 гадзінаў. Дзяўчат тым часам будуць навучаць тактычнай медыцыне. Як яшчэ мяняецца школа і чаму разам з вайсковай падрыхтоўкай улады перапісваюць і гісторыю, Андрэй Сульшыц. З 1 верасня навучальны працэс у школах будзе яшчэ больш нагадваць курс маладога байца. 10-класнікаў пачнуць вучыць кіраванню БПЛА, а дзяўчат навыкам тактычнай медыцыны. Пра новаўвядзенні праграмы дапрызыўная і медычная падрыхтоўка павёў намеснік міністра адукацыі Александр Кадлубай. Таксама чыноўнік расхваліў абавязковыя 10-дзённыя вучэбна-палявыя зборы і запатрабаваў маштабаваць такі фармат. Мы атрымалі выключна станоўчыя водгукі ад маладзёнаў і калегаў з сілавога блоку МУС, Дзяржаўнага памежнага камітэту, Міністэрства надзвычайных сітуацыяў і Міністэрства абароны. Асабліва ад хлопцаў, якія праходзілі вучэбна-палявыя зборы ў выязным фармаце, а не ва ўстановах адукацыі. Апроч абавязковай школьнай праграмы, элементы вайсковага навучання дзецям выкладаюць і ў адмысловых моладзевых цэнтрах. У адным з такіх, жодзінскім клубе «Вектор» адкрыта тлумачаць, чаму вучаць падлеткаў. Для того, чтобы воспитанники данного центра окунулись в армейский уклад жизни, воочию увидели, как живет военнослужащий срочной военной службы, что он делает, как обучается. Але да чаго насамрэч вядзе такая тотальная мілітарызацыя і як яна ўплывае на сутнасць школьнай адукацыі? Речь идет о более системном и глобальном сближении школы и силового блока. И для меня здесь такой принципиальный вопрос, как для педагога, если школа должна прежде всего учить ребенка думать, анализировать, понимать историю, делать собственные выводы. А когда школа начинает уходить на формирование военно-прикладных навыков, то это в принципе саму философию образования меняет. Адначасова ўлады пачалі маштабна перапісваць гісторыю пад крамлёўскія наратывы. Міністэрства адукацыі разаслала ў школы ліст, а ў ім новыя рэкамендацыі для выкладання гісторыі. Кастуся Каліноўскага адкрыта называе дзеячым, які нібыта змагаўся за польскія інтарэсы, а ягоную газету «Мужицкая правда» заклікам да тэрору супраць расійскай улады. У школьников формируется отношение к Беларуси не как к отдельной исторической субъектности, а как к части российско-белорусской такой общности. И вопрос, а кто мы, какая у нас история. И, наверное, скорее всего, я бы эти все методические рекомендации бы рассматривала именно как изменение конкретной исторической рамки и полностью государственной политики. Таксама паводле рэкамендацыяў перыяд перабывання беларускіх земляў у складзе расійскай імперыі загадана лічыць вызначальным фактарам, які нібыта ўратаваў беларусаў ад паланізацыі. А вайна 1812 года зноў зрабілася айчыннай. Андрэй Сульшыц, Белсат. Тым часам беспілотнікі, падобна, вярнуліся ў беларускае неба пасля больш як месячнай паўзы.
Уначы характэрны гук дрона адчулі жыхары Віцебску, Бешанковічаў, Сяна ды іншых населеных пунктаў. Паведамленні пра гэта ў сацыяльных сетках заўважылі журналісты выдання «Флагшток». Таксама пра магчымы палёт БПЛА паведамлялі з Бабруйску і старых дарог. Афіцыйных каментароў на гэты конт улады Беларусі не давалі. Вядома, што ў гэтую ноч Украіна атакавала партовую інфраструктуру Ленінградскай вобласці Расіі. Адметна, што гэта першы зафіксаваны дрон у беларускім небе больш як за месяц. Паводле маніторынгавых каналаў і працы журналістаў, агулам ліпень стаўся самым спакойным месяцам паводле залёту беспілотнікаў у паветраную прастору нашай краіны. І, магчыма, кірунак начнога палёту над Беларусі падказваюць падзеі ў суседняй Расіі. Збройныя сілы Украіны пацвердзілі атаку на порт Усть-Луга у Ленінградскай вобласці. Паводле украінскіх вайскоўцаў пад ударам апынуўся комплекс нафтавай кампаніі «Наватэк». Знішчаныя 2 рэзервуары. Расійскія ўлады заявілі пра збіццё ў рэгіёне 54 беспілотнікаў. Падчас атакі па прыбалтыйскіх рэгіёнах Расіі знішчальнікі НАТО збілі дрон над Латвіяй. Інцыдэнт здарыўся на мяжы Латвіі і Пскоўскай вобласці. У памежных латвійскіх рэгіёнах уначы абвяшчалі паветраную трывогу. Паводле папярэдняй інфармацыі, БПЛА мог заляцець у паветраную прастору краіны НАТО ў выніку працы расійскага РЭП. У той ж ноч Расія масава атакавала Украіну. У Краматорску бомба разбурыла жылы шматкватэрны дом. Там загінула адна асоба, яшчэ 17 атрымалі раненні. 29-гадовая жанчына і ейны 9-гадовы сын загінулі праз удар беспілотніка ў Сумскай вобласці. Агулам ЗСУ справаздачыліся пра збіццё амаль сотні расійскіх БПЛА. І ў працяг тэмы украінскі маніторынгавы паблік «Аператыўны інформ» зафіксаваў на Гомельшчыне працу 2 ретранслятараў сёння цягам дня, якія выкарыстоўваюцца нібыта для кіравання дронамі тыпу «Шахет». Падобныя прылады працавалі тут раней, аднак пасля патрабавання Владзіміра Зеленскага сёлета ў чэрвені рэтрансляторы адключылі. Іншых пацверджанняў інцыдэнту на дадзены момант мы не маем, таму будзем сачыць за сітуацыяй. Беларусь стала адзінай краінай Еўразійскага эканамічнага саюзу, дзе прамысловасць пайшла ў мінус. У першым паўгодзе вытворчасць вырасла ва ўсіх астатніх краінах ЕАЭС, а ў Беларусі скарацілася амаль на адсотак. Такія звесткі апублікавала статыстычная камісія арганізацыі. Агулам аб'ём прамысловай вытворчасці Еўразійскага эканамічнага саюзу за першае паўгода вырас на 0,7% у параўнанні з аналагічным леташнім перыядам. Калі ж паглядзець дэталёва, прамысловасць расла ў Кыргызстане на 12,7%, у Арменіі амаль на 11%, на 3,5% у Казахстане, на 0,4% нават у Расіі. Зніжэнне толькі ў Беларусі на 0,7%. Праблема ў найбуйнейшым экспартна-арыентаваным перапрацоўчым сектары. Згодна са звесткамі Белстату, у студзені-чэрвені ён быў на 2% ў мінусе. Здабыўная вытворчасць электраэнергіі, водазабеспячэння і адкідаў раслі, але гэты рост не змог перакрыць падзенне ў перапрацоўцы. І да іншых тэмаў, больш прыземленых, стары чалавек падобны да старой машыны. Гэтак жартаўліва пра сваё здароўе апавёў Тадэвуш Кандрусевіч, былы кіраўнік касцёлу Беларусі, арцыбіскуп эмерыт. Днямі яго выпісалі з лякарні. Цяпер святар праходзіць рэабілітацыю ў Аксакаўшчыне каля Менску. Дактары своечасова выявілі сэрцавую няздатнасць і, паводле Кандрусевіча, здолелі перадухіліць новы інфаркт. Хочу подяковать усім за молитвы, за ваш клопот про мяне, за памяць, і няхай добры Бог благословіць. Спадзяюся на хуткае выздоровленне і спатканне ў касцёле пры алтары молитвы на фэстах розных, там, дзе Бог дазволіць. Шчыра дзякую. Ну і да сюрпрызаў прыроды, ці ўжо не сюрпрызы, а тое, да чаго мы прызвычаіліся, бадай што. Некалькі амаль вераснёўскіх дзён і зноў спякоту. У Беларусі ідзе ўжо 3-я за гэтае лета хваля гарачыні. Антыцыклон «Ральф» прынясе на выходных да плюс 36, а на Берасцейшчыне магчыма і да 38 градусаў. Юлія Цельпук. У апошнія ночы было амаль па-вераснёўску. Тэмпература паветра месцамі апускалася да 5 градусаў, а днём у сярэднім складала 21. У наступныя дні прыбавім 10 градусаў і болей. У гэтыя выходныя ў Беларусі прагназуецца 30-градусная спякота, а ў паўднёва-заходніх раёнах не выключаная імавернасць, што ў сярэдзіне дня паветра распаліцца да гарачыні 35 градусаў і вышэй. У Беларусі гэта будзе ўжо 3-я хваля спёкі ў гэтае лета. У чэрвені тэмпературны максімум даходзіў да
41 градуса. На нядзелю сіноптыкі прагназуюць нават плюс 38 на Берасцейшчыне. Цеплавы купал ідзе на Беларусь праз Брытанію, Францыю, Нямецчыну, Чэхію, Польшчу. Лясныя пажары, выпаленая трава ў гарадах, перасушаныя рэкі і азёры. Гэта б'е па эканоміцы, сельскай гаспадарцы, энергетыцы. У Румыніі праз рэкордна нізкі ўзровень Дунаю спынілі абодва рэактары АЭС Чарнавода. У Венгрыі АЭС Пакш знізіла магутнасць. Некалькі рэактараў у Францыі абмежавалі працу праз недахоп і перагрэў вады дзеля ахалоджання. Беларуская АЭС на Віліі пакуль працуе. Хоць это градзірні бачтавы, яны ратуюць БелАЭС. І сапраўды яна атрымоўваецца, што з'яўляецца меней адчувальнай да падзення, напрыклад, узроўню Віліі, чым нейкія старыя еўрапейскія АЭС з праматочным ахалоджваннем. Але тэхналагічная ўразлівасць БелАЭС акурат у зваротным выкідзе вады ў раку, кажа навуковец. Працяглы скід такіх канцэнтраваных адкідаў у адмялелую за спёкі і перагрэтую раку, ён немагчымы, бо хутка прывядзе да незваротнай экалагічнай катастрофы і дасць наступствы для ўсяго рэгіёна. У Беларусі найбольш заўважна мялеюць Ясельда і Прыпяць. Гэтак выглядае апошняя на мазырскім адцінку. На дняпроўска-бузскім водным шляху ўзровень падтрымліваюць шлюзамі, але вада ўсё роўна застаецца нізкай. Юлія Цельпук, Белсат. У Менску развіталіся з легендарным трэнерам беларускай зборнай па лыжнай акрабатыцы Мікалаем Казекам. Ягоныя выхаванцы прынеслі Беларусі 8 алімпійскіх медалёў, 4 з іх залатыя. Аднак дзяржаўныя спартовыя структуры смерць Казекі фактычна праігнаравалі. У 2020-м трэнер выступіў супраць гвалту і за сумленныя выбары. Пасля гэтага яго адхілілі ад працы са зборнай. Пра іншыя падзеі беларускага спорту ў аглядзе Паўла Алейнікава. Беларускія футбольныя клубы не падаравалі сваім заўзятарам еўрапейскай восені. Услед за Батыя, які пакінуў турнір Лігі канферэнцыі ў другім раўндзе кваліфікацыі, удзел у гэтых спаборніцтвах пасля трэцяга этапу скончылі віцэ-чэмпіён краіны Менская Дынама і дзейныя яго пераможцы МЛ Віцебск. Менская Дынама ў першым матчы з лікам 0-1 саступіла партугальскай Бразе. У двубоі ў адказ каманды разышліся з нічыйнымі нулямі на табло. Я не понимаю слово «достойно». Мы приехали проходить. У нас была задача пройти в группу. Пусть это так высокопарно звучит, но мы выходили играть на победу. Достойно это все хотели, чтобы мы сыграли достойно. Мы не поменяем наш менталитет, если мы будем достойно пытаться играть. За выступ у еўракубкавым сезоне Менская Дынама папоўніць свой банкаўскі рахунак на 1 мільён 75 тысяч еўро прызавых. Блізкім да выхаду ў асноўны раунд Лігі канферэнцыяў быў МЛ Віцебск. У матчу ў адказ супраць каманды Борац з Босніі і Герцегавіны наш клуб саступіў толькі ў серыі пенальці 2-4. За ўдзел у кваліфікацыі Лігі чэмпіёнаў і Лігі канферэнцыі МЛ Віцебск атрымае ад УЕФА 1 мільён 335 тысяч еўра прызавых. У выніку сёлетняй еўракубкавай кампаніі беларускія клубы ў табліцы каэфіцыентаў УЕФА занялі 44-е месца, што гарантуе краіне прадстаўніцтва 4 клубаў у наступных двух сезонах кантынентальных турніраў. Першая ракетка свету Арына Сабаленка стала першай беларускай спартоўкай, якая трапіла на вокладку аўтарытэтнага амерыканскага часопіса «Тайм». У інтэрв'ю, нумар якога выйдзе 7 верасня, закранаючы тэму вайны Расіі супраць Украіны, Арына зноў ухілілася ад наўпроставага адказу і заявіла, што, цытата, «ніхто не падтрымлівае вайну». На пытанне пра яе стаўленне да Лукашэнкі Сабаленка адказала, што не хоча гэта абмяркоўваць. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсат. На гэтым у аб'ектыве ўся інфармацыя наперадзе студыя Белсат, якую правядзем разам з Юліяй Лабанавай. Вітаю, сёння пагаворым пра папаўненне базы экстрэмісцкіх матэрыялаў, куды трапіла нават кніга з развагамі народнага пісьменніка Беларусі «Быкаў на свабодзе». Госць размовы палітычны аглядальнік Юрый Дракахруст. А таксама вас чакае каментар Валяра Карбалевіча пра міграцыйны інцыдэнт на мяжы Літвы і Беларусі ды аўтарская рубрика Віталя Цыганкова. З нагоды апошніх захадаў ураду ён разбірае, што насамрэч адбываецца з дэмаграфіяй у Беларусі і чаму беларусы адкладаюць нараджэнне дзяцей. Запрашаю. Ну, да таго ж і традыцыйны агляд рэгіёнаў і апытанка акурат пра Арыну Сабаленка. Маеце акурат час, каб зайсці ў чат нашай трансляцыі і паглядзець, пра што яна.
Гаспадарства. Распачынаем студыю Белсат Олег Залеўскі. І Юлія Лабанова ў жывым эфіры. І прапануем вам, канешне, прыняць удзел у нашай апытанцы, як заўжды на пачатак. Сёння мы ў вас пытаемся пра Арыну Сабаленко. Так, з якімі пачуццямі вы успрынялі навіну пра тое, ну і саму вокладку «Тайм», сусветна вядомага часопіса, там, дзе была змешчана партрэт сусветна вядомай славутай беларускі Арыны Сабаленко. Неадназначнае стаўленне, ёсць шмат крытычных стрэлаў што да тых, хто ганарыцца нашай спартоўкай. Ёсць многія тыя, хто лічыць, што якая яна наша, калі баіцца выказвацца пра сваю радзіму. Цікава ваше меркаванне, ганарыцеся вы ці не, ці абыякава. Ну а мы пасля падвядзем вынікі. Падвядзем вынікі. Нагадаю, што пытанне ананімнае, таму бяспечна. А таксама, калі вам бяспечна, можаце падтрымаць нас лайкам, гэта пашырыць трансляцыю нашай праграмы ў Ютубе. Мы ж пяройдзем да першай тэмы. Міністэрства інфармацыі абнавіла свой спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. У гэты рэестр трапіла, апроч іншых, кніга «Быкаў на свабодзе», выдадзеная Радыё Свабода у 2004-2005 годах. Адпаведную пастанову прыняў суд Заводскага раёну Менску. Выданне змяшчае выступы, інтэрв'ю і размовы слыннага літаратара і грамадскага дзеяча. Ягоныя ацэнкі палітычных і грамадскіх падзеяў, гісторыі, літаратурнага працэсу цікавыя і дасюль актуальныя. Апроч таго, на хвалях Радыё Свабода можна было паслухаць прозу Быкава з 1996 года, калі ягоныя новыя творы былі выключаныя з планаў друку дзяржаўнага выдавецтва. Радыё Свабода выпусціла кнігу пасля сыходу народнага пісьменніка. Дзякуючы гэтаму выданню голас Васіля Быкава гучаў у Беларусі, нават калі сам ён мусіў пакінуць радзіму. Васіль Быкаў – народны пісьменнік Беларусі, якога шмат якія беларусы называлі сумленнем нацыі. Браў удзел у стварэнні Беларускага народнага фронту і згуртавання беларусаў свету бацькаўшчына, беларускага хельсінкскага камітэту і беларускага пэн-цэнтру. Паслядоўна крытыкаваў палітыку Аляксандра Лукашэнкі. Найбольшую маральна-фізічную каштоўнасцю Васіль Быкаў лічыў свабоду. Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік акурат з Радыё Свабоды, з намі на відэасувязі. Вітаем вас, спадары Юры. Прывітанне, але аглядальнік Радыё Свабоды ўжо ў мінулым. Выбачайце, так, Цяпер проста аглядальнік, ці проста палітычны аналітык. Так, тым не менш мы вас запрасілі, таму што вы вельмі доўгі час і вельмі вялікую частку свайго жыцця далі Радыё Свабоды і, напэўна, таксама ведаеце, як складаліся і складаюцца такія кнігі выбітных людзей на Радыё Свабода. Вітаем вас. Дзякуй. Перадусім, вось цікаўнасць выклікае, ці адбываецца нейкая змена вектары ў беларускай прапаганды, ці яны перасталі змагацца замест змагання з палітычнымі апанентамі, змаганне перайшло супраць, можна сказаць, ужо сімвалаў у Беларусі, выбітных асобаў. Што адбываецца, чаму Быкаў? Ведаеце, я думаю, што не. Я на пачатку раскажу такую байку мастацкую з савецкіх часоў. Значыць, паводле этой байкі тагачасны знакаміты комік Аркадзь Райкін нейк трапіў у Кремль, яго запрасілі, ён быў там на банкеце, сядзеў побач з Брежневым, на штосьці яму скардзіўся. І Брежнев его поляпаў по плече і сказаў: «Аркаша, логікі не ищи». Ось я думаю, что это вельмі кароткае тлумачэнне да таго, што вы сказалі. Шукаць тут нейкую логіку, нейкую лінію, хай і там такую дыктатарскую, не выпадае. Радыё Свабода выдала 94 кнігі в сваёй бібліятэцы Свабоды з 2002 году. Забаронены з іх былі 5, прызнаныя экстрэмісцкімі матэрыяламі. Вось гэтымі днямі была прызнаная такой кніга «Быкаў на свабодзе». Але было яшчэ выданне, аўдыёвыданне, дзе сам Быкаў начитваў сваю кнігу «Доўгая дарога дадому». Она не была заборонена, она не признана экстремистскими материалами. Была признана экстремистскими материалами книга «100 цитатов Светланы Алексеевич на свободе». Але таксама была книга «Алексеевич на свободе», подобная як книга про Быкова. Она не была забороненная.
мой коллега Сергей Навумчик написал такую антологию найноўшай беларускай гісторыі годы 91, 2, 3, 4, 5, 6. З іх две былі прызнаны экстрэмісцкімі, 92 і 93. Чаму 91, 4, 5 не былі прызнаны? Цяжка адказаць. Ясна, што ў адпаведных чыноўнікаў, суддзяў ёсць пэўная установка. Радыё Свабода – это ворагі, это экстрэмісцкае фармаванне. Быкаў асоба непажаданая, хаця ўсё ж такі народны пісьменнік, трэба разбірацца, як той казаў. І таму вот камусьці эта кніга «Быкаў на свабодзе», вы маеце рацыю, 2004 года, уже больш за 20 гадоў прайшло. Вот трапіла на вочы, вот трапіла нейкаму азарёнку, можа дзе-небудзь букінісце там ці дзе. І ён падняў хвалю. Як так? Это ж контра, это ж ворагі, это... Ну, адрэагавалі, прынялі сігнал. А тое, што як бы дзесьці яшчэ ёсць шмат кніг і ў тым ліку бібліятэкі Свабоды, ну вот не хочется сурочыць. Но это не так, что вот есть 94 книги, мы забараняем все. Не советские все-таки часы. Вот что на вочы трапілася там цэнзару ці Азаронку, ці Бондаровой, кому-нибудь. Вот на то и так и адрэагавалі. А на іншае могуць і не адрэагаваць. Ну, паглядзім, калі пачнецца кампанія, калі пачнуць, скажем, ізымаць з бібліятэк, з кнігарань кнігі Быкова, ну, тады вот цяперашняя сітуацыя будзе як бы першым сігналам того, што вот абвешчаны новы курс. Калі гэтага не будзе, то вот это маё тлумачэнне, што логікі не ішчі. Оно, хутчэй за ўсё, будзе бліжэй да ісціны. Ну, вы такую логіку агучылі все-таки, што на вочы трапіцца прапагандыстам, Азаронку ці Гігіну, так? І ў мяне ў сувязі вот з гэтым ёсць пытанне, ці не выглядае эта вот сітуацыя, вы ўзгадвалі Крэмль на пачатку свайго спіча, то я таксама, можа, прыгадаю, што ну, розныя там меркаванні ёсць, а там Пуцін хоча вайны, а вось нейкая вежа Крамля не хоча, напрыклад, так? Так, можа, і ў нас, у Беларусі, у кіроўнай наменклатуры, эліце гэтай, нейкія, ну там, што ў нас там, вежы, не вежы, так, нейкія групы хочуць, вось, як група Гігіна, напрыклад, я толькі прыгадаю ягоную цытату, літаральна, вось, з лета 2026 года, ці будзе адліга, будзе вам па галаве адліга, будзем искореняць до конца. Не Рагнай, это вось зачыненыя крамы з нацыянальнымі, с национальным отделением, так, не этим Грюнвальдом ничего не закончится, так, как Книговку, это вось Янушкевича, так, выдавецтво, книжную краму, когда-то испепелили просто так, и дальше будет. То бок мы бачым відавочна, што гэтая група, як Гігін, як Азаронак, які сёння абурыўся таму, што міліцыянт атрымаў вымову за тое, што адказаў, так, міліцыянт это быў, за тое, што адказаў грамадзяніну Беларусі ў пісьмовай форме не па-беларуску, як да яго звярталіся, а па-расейску, і атрымаў вымову, так, які закон вымагае, дык вось ужо так, Азаронак бураецца. Дык можам мы сказаць, што у нас ёсць ва ўладзе, ну, в элітах такая група людзей, которая хотела бы фактычна вось не захапіць, можа, ўладу, але каб фактычна все кнігі Быкова вынеслі з бібліятэкаў. Ну, то вот можа нам за этим сачыць? Ну, я думаю, что так. Я думаю, что там есть люди с разными все-таки подходами. Часом это как бы выплюхивается на поверхню. Коли вы памятаете, вот была такая, она ее, здаецца, гарадзенская чыноўніца, здаецца, по прозвищу Вараніца, коли я не помыляюсь, она такая лукашистка, затятая, она в 20-м годзе ладила этой манифестации за Лукашенко. Але быў яе выступ, я памятаю, калі она сказала, ну, слухайте, ну, хопіць этой азаронкаўшчыны, ну, хопіць ужо травіць все беларускае, ну, это неяк дзіка, вось. Часам, як бы, такая неяўная дыскусія адбываецца паміж, ну, ізноў жа гэтым лягерам азаронкаўскім, умоўна кажучы, і, напрыклад, там той жа Марзалюк можа штосьці выказаць такое больш
больш памяркоўная, больш спрыяльная, ну, хоць нейкім прыкметам беларускасці. И я думаю, что в этом сенсе вот это как бы другое крыло, и оно опирается не только на как бы там некие свои белорусские сантименты, национальные сантименты, но и на как бы меркаванне, аргументы, якія ёсць, я думаю, в голове и Лукашэнкі, что как бы паслядоўнае правядзенне, развіццё, так сказать, линии русского свету, что коли вот Беларусь это только Россия, это русский мир, тогда, а власне, кто таки Лукашенко? Навошта Лукашенко? Ну, можно поставить русского генерал-губернатора, хай кіруе. И покольки Лукашенко это как бы усведомляет сам, то вот и атрымліваецца, что, скажем, пэўны час тому здавалася, что, например, та ж Бондарева, ну, ледзь не за галоўны ідэолог Беларуси. Ну, вот как-то она посунули вот ее. Так, а хто цяпер тады галоўны ідэолог Беларусі? Хто? Вось на аснове чаго прымаюцца гэтыя рашэнні? Як прымаюцца гэтыя рашэнні? Ну, ведаеце, я думаю, что галоўны ідэолог Беларуси, конечно, Лукашенко. Вось. А все астатняе на яго розныя людзі спрабуюць уздзейнічаць, и в выніку атрымліваецца, ну, некая раўнадзейная вось этих розных плыняў, розных фрагментаў, як бы мовіць, этого уладнага апарату. Па нейкіх пытаннях яны могуць быць згодныя, па нейкіх пытаннях вот адбываюцца такія як бы сутыкненні. Часам як бы, ну, не тое, што яны наўпрост уплішваюцца, мы этого як бы не бачым, но я думаю, што уважліва сочаць за гэтымі спрэчкамі ў Расіі адпаведныя людзі, вот, і яны як бы яны, зразумела, за сваіх, яны за того же Азарёнка, за Гігіна, але паколькі, ну, Беларусь все-таки не провинция России, то вот так вот просто, так сказать, загадать, что называется, они не могут. Пакуль сказать, что вот Азарёнак перамог, ну, Азарёнак надто маленький, ну, Гігін окей, хотя Азарёнак больш бачны, ну, хутчэй нечым так. Ну, это не зусім так. Глядзіце, и в этом сенсе, ну, глядите, вот як бы в принципе вот эта вся, скажем, линия адносінаў со Злучанымі Штатами, ну, она вот в русский свет не зусім, в русский мир не зусім вписывается. И мы памятаем, як русский мир, так сказать, аутентичный, як Москва вот некалькі месяцаў тому, ну, просто наўпрост рэагавала и казала, что это шкодна, что это небяспечна и гэтак далей. Ну, як бы процесс працягваецца, перамовы працягваюцца, і таму вот мне здаецца, что вот эта ситуация с перамовамі со Злучанымі Штатами показывает, что, ну, вот не так все однозначно з взаимодействием, сутыкнением гэтых двух линий. Хотя, як бы, забараніць книгу Быкова, это, конечно, запросто, и это та ахвяра, на якую, умоўно кажучы, іншы лягер, які за тое, что все ж таки хоть штосьці беларускае заставалася, он наўрад ці можа ўплываць. Ну, вось акурат Быкаў таксама шмат крытыкаваў і казаў пра пагрозу расійскага імперыялізму. Уласна, гэтая сітуацыя ці не сведчыць пра тое, што русский свет наступае, калі Лукашенко все ж таки абараняе нейкім чынам сваё, каб самому захаваць уладу, то ці мы можам казаць, што ну, не пабачым мы забароны далейшых твораў Быкава ў той жа школе, напрыклад, ці не будзе вымання ў бібліятэцы гэтых твораў. Все ж таки на гэтым скончыцца ціск. Ну, я думаю, что так. Тут, ведаеце, яшчэ такі важны, мне здаецца, момант, што калі я не памыляюся, по-моему, Быкову дали народного письменника еще в Советском Союзе. Ну, орден Ленина он докладно атрымаў еще в СССР. И тому ён як бы, як не дзіўна, ён уваходзіць как бы в советский беларускі арэапах. Вось. А чапаць советский арэапах, ну, это як бы... А кто завтра?
Купалу скасуюць, коласа скасуюць, ну это как-то. А што застанецца тады вот той аргумент, про які я сказаў. А што такое тада Беларусь? Чым она адрозніваецца ад Тамбовскай вобласці России? Так в Тамбовской области как бы там губернатор просто Путиным призначается. Тамбовскому губернатору Трамп не тэлефануе і не пасылае дэлегацыі на перамовы. А кіраўніку якой-ніякой, але все-таки незалежнай Беларусі вот пасылае. А Лукашенко хочется, каб пасылалі. І таму тут такое тонкая, я бы сказаў, ситуация. З аднаго боку так наступае, зразумела, асабліва пасля 20-22 году, і это бачна, тым ліку і ў культурнай сферы. Вот. Але ну, ёсць у этого пэўныя механізмы, якія гэтаму супрацьдзейнічаюць, якія ўсё ж такі не дазваляюць ператварыць Беларусь там ці ў ЛНР, ДНР, Тамбовскую вобласць прыгаданую там, ці какую Челябінскую. Вось. Так что пакуль этого не адбылося. А тое, што як бы можа адбыцца, ну, ведаеце, такія галасы па шчырасці в 94 годзе, калі Лукашенко да ўлады прыйшоў, што все, Лукашенко это Беларусь будзе ў России. Ну вот не в России Беларусь. Пры всім пры тым. Юля, я хацеў уже перайсці на іншы матыў. Так, калі можам, вось, то на іншы тады матыў, але блізкія апошнія навіны вакол адукацыі ў Беларусі, так, не паспелі мы тут прааналізаваць, якімі наступствамі, як так, што на гэтыя 10-дзённыя зборы адпраўляюць старэйшакласнікаў летам, ужо адпраўлялі, то цяпер новаўвядзенне ад наступнага года дадаюцца некалькі гадзінаў у старэйшых класах для хлопцаў у выглядзе кіравання дронамі заняткі, а для дзяўчат медычная, так, тактычная падрыхтоўка. Ну, агулам гэта все, калі так вот эксперты кажуць, это все мілітарызацыя, так? Але гэтая мілітарызацыя адбываецца на фоне вялікай вайны, якую вядзе Расія, так? І калі тут вы кажаце пра культуру, пра кнігі, тое, што ў нас тут все-таки, ну, беларускія умоўна кнігі там па-расейску хоць якія напісаны, яны там не забараняюць, так? Там забараняюць там Быкова толькі, як яны кажуць, апазіцыйныя. Але тут мы канкрэтна атрымліваецца, Беларусь ідзе ў фарватары разам вот з Расіяй у гэтай ваяўнічай рыторыцы і ваяўнічай гэтай палітыцы, так, імперыялістычнай. І вось ці тут не ёсць такім чынам таксама наезд, ну, на, скажем так, на суверэнітэт Беларусі, беларускі суверэнітэт у плане гэтай адукацыі. Як вы гэта расцэньваеце? Ці гэта все-таки ўнутраная такая справа Лукашэнку для сваёй дысцыпліны? Я б все ж таки это бачыў хутчэй у знікненні каких-то гістарычных сюжэтаў, скажем там, у змене фактычна афіцыйнага стаўлення да Кастуся Каліноўскага, якога ўжо ледзь не на афіцыйным узроўні трактуюць як просто так там бандита, бунтара, чаго не было, дарэчы, в советскія часы. В советскія часы он трактаваўся як герой, вуліца. Вот я жыў нават пэўны час на вуліцы Каліноўскага ў Менску. Вось. А што тычыцца вот этой вайсковай падрыхтоўцы, ну, хай вучацца хлопцы, абыходзяцца з дронамі. Это сапраўды ў цяперашнім свеце можа спатрэбіцца. А што тычыцца як бы матывацыі, быў цікавы, добры, мне здаецца, матэрыял вашего калегі Віталя Цыганкова, дзе ён як бы паставіў пытанне, вот тая мілітарызацыя, якая адбываецца ў Беларусі, это падрыхтоўка да непазбежнай вайны, ці гэта такой спектакль для расейцаў, для таго, каб пазбегнуць яе, паказаць, што, ну, вот бачыце, мы ж рыхтуем, вот хлопцы будуць умець кіраваць дронамі, а ці давядзецца ім? Ну, мы спадзяемся, што не давядзецца. Вось. І Віталь казаў пра тое, што цалкам імаверна, што это другое. І в этом сэнсе, вот, ведаеце, даволі шмат было в апошнія гады там цытатаў Лукашэнкі, калі он казаў, што мы рыхтуемся да вайны. Але при этом ён заўсёды дадаваў, мы рыхтуемся да вайны так, чтобы яе пазбегнуць. Ну і, в принципе, нельга выключаць, што это так і ёсць. І ёсць, дарэчы, адзін вельмі просты паказнік, важны паказнік этого.
может быть, это для, так сказать, людей, ориентованных больше на какие-то идеи, там, может, такое вельми прагматичное. Беларускі военный бюджет, вот, например, в минулым годзе он нават знизіўся ў параўнанні з папярэднім. І ён просто несувымерны па сваіх памерах. Я не кажу з бюджэтамі России и Украины, ну, там ввогуле няма пра што казаць, краіны воююць. Но і з бюджэтамі суседзяў, з бюджэтам Польши, Литвы, Латвии. Причем так не было раней. Раней, скажем, выдаткі Литвы и Латвии были, ну, адпаведна, прапорцыйна, як доля GDP, менш, чым Беларусь, а зараз больш. Беларусь в этом сэнсе, беларускі военный бюджет, як кажуць беларускія военные экономисты, это не военный бюджет, это не бюджет войны. Вот. Так что, ну вот, так сказать, хлопцаў вучаць кіраваць дронамі, но калі збіраюцца воевать, то грошы размяркоўваюць інакш. Зрэшты, можа быць, ведаеце, гэтая мілітарызацыя ў школах выкліча і нейкую цікаўнасць да творчасці Быкава, які шмат пісаў пра вайну, хто ведае. Дзякуем вам. Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік, быў госцем студыі Белсат. Ну што ж, у Літве памежнікі знайшлі тунэль пад дзяржаўнай мяжой, у тым месцы затрымалі некалькіх мігрантаў. Аднак замежнікі напалі на літоўскіх службоўцаў, адзін з памежнікаў атрымаў лёгкія траўмы, а мігранты спрабавалі пацягнуць яго ў бок беларускай тэрыторыі. Праблема нелегальнай міграцыі з боку Беларусі толькі абвастраецца, і Лукашенко, відавочна, не збіраецца яе развязваць. Гэтую сітуацыю нам пракаментаваў палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карабалевіч. Это свядомая палітыка, арыентаваная на тое, каб, скажем, прымусіць Захад пайсці на некія саступкі. Ну, тут увогуле некалькіх функцый у такой палітыцы этих мігрантскіх выкарыстання мігрантаў, мігрантскіх атак на мяжы. Тут и той факт, что Беларусь находится в таким серьезным идеологичном, политичном, дипломатичном конфликте с Заходом. И тому любые дзеянні супраць Заходу, гэта як бы ёсць добра, ёсць правильно. Вось, и улады уже з гэтай каляіны просто не могуць выпрыгнуць. И ўсё, так сказать, уже тут рухаецца по инерции. Акрамя таго, гэты канфлікт з Захадам, які ствараецца ў пэўным плане штучна, ён імкнецца да таго, каб ператварыць краіну ў крэпасць у аблозе. Это такая штучная мадэль, якая вядзе да мабілізацыі грамадства, да мілітарызацыі. И это способ, скажем так, умацаваць уладу. Как бы калі вакол ворагі, то тут можно применять любые сродки, любые способы дзеля того, каб даць отпор. И Лукашенко же весь час кажа, калі вы не хочаце воевать з ворагамі, якія вось-вось нападут, то трэба добра працаваць. Это оправдывае, это мобилизуе дзяржаўны апарат, силовые структуры. Гэта дае падставу патрабаваць ад грамадства мобілізацыі дзеля аб'яднання вакол дзяржавы, вакол правадыра. І нават дае карт-бланш на тое, каб змагацца за пазіцыяй. Маўляў, якія тут могуць быць законы, калі тут ворагі вось атачаюць усім вакол. А ўжо цяпер у нашай студыі з'явіўся Віталь Цыганкоў, які прадставіць сваю аўтарскую праграму «Высновы». Вітаем, Віталь, і табе слова. Дзякуй, калегі. Сёння пагаворым пра тое, што спрабуюць зрабіць улады, каб павялічыць нараджальнасць Беларусі, ці могуць іх крокі даць станоўчы вынік і ў чым сапраўдная прычына дэмаграфічнай катастрофы ў краіне. Пішыце ў каментарах да гэтага відэо, у чым вы бачыце магчымае развязанне дэмаграфічнай праблемы і як ацэньваеце палітыку ўладаў у гэтай сферы.
Выглядае, што ўлады спрабуюць нарэшце хоць нешта зрабіць у спробах падправіць тую дэмаграфічную катастрофу, якая ахапіла Беларусь. Вы, напэўна, ведаеце, што сёння нараджальнасць Беларусі рэкордна нізкая за ўсю гісторыю краіны і адна з найгоршых у Еўропе. І вось што яны прыдумалі. Дапамогу для догляду дзіцяці да 3 гадоў прапануюць прывязаць да рэальных даходаў атрымальніка гэтай дапамогі. Такую прапанову абмяркоўвалі на гэтым тыдні на нарадзе з кіраўніцтвам Савету міністраў у справе спаду нараджальнасці. Мы предлагаем все-таки изменить эту систему и определять размер пособия от уровня реальных доходов получателя. При этом сохранится минимальная гарантия, та, которая сегодня есть, то есть минимальная планка, рассчитанная в зависимости от уровня доходов, не будет ниже действующего размера пособия. И максимальный размер также будет ограничен уровнем средней заработной платы в стране. Калі б дзяржаўную дапамогу прапануюць зрабіць залежнай ад даходу сям'і, то, як мне падаецца, все гэта спрэчна, але мне здаецца, гэта можна назваць станоўчым крокам. Цяпер большыя выплаты будуць атрымліваць сем'і, для каго часовая страта заробку аднаго з бацькоў, звычайна, вядома, гаворка ідзе пра маці, падчас догляду дзіцяці даволі адчувальная. Міжнародны досвед паказвае, што ураўнілаўка ў гэтым пытанні не была эфектыўнай, а адыход ад яе можна лічыць пазітыўным крокам. На сёння што ў Беларусі, што ў іншых еўрапейскіх краінах статыстычна больш за іншых нараджаюць альбо вельмі багатыя, альбо вельмі бедныя. Для бедных гэтая сацыяльная дапамога даволі істотная, а для багатых не мае важнага значэння пры прыняцці рашэння заводзіць дзяцей. Цяпер дапамогу Беларусі прывязалі да сярэднямесячнага заробку. З 1 жніўня гэтага года яна складае 1057 рублёў на першае дзіця і 1208 рублёў на другое і наступных дзяцей. Відавочна, што ў сённяшніх беларускіх рэаліях 1200 гэта на месяц на працягу 3 гадоў, гэта адносна невялікая частка агульнага кошту выхавання дзіцяці і даволі слабы стымул. Але ёсць чалавек, які думае, што гэта вялікія і дастатковыя грошы. І угадайце, хто гэта? Александр Лукашенко. А еще ежемесячное пособие, минимум 1000 рублей. Казалось бы, рожайте. На полном государственном обеспечении дети. Вы, можа, заўважылі, што ў гэтым відэо гэтую сваю фразу «на полным дзяржаўным забеспячэнні дзеці» Лукашенко сказал ад сябе. І яе не было ў падрыхтаваным тэксце. Той адказны чыноўнік, які пісаў яму гэтую прамову, так не думае. Гэта толькі Лукашенко ўпэўнены, што 1000 рублёў на месяц мусіць хапаць на ўсё. Аднак у Беларусі сёння асноўная праблема нават не ў тым, што людзі хочуць дзяцей, але не атрымліваюць дастаткова грошай ад дзяржавы. Фінансы далёка не адзінае пытанне, якое паўстае перад беларусамі, калі яны разважаюць ці нараджаць дзяцей. Большасць адкладае нараджэнне альбо абмяжоўваецца адным дзіцём, бо не ўпэўненая ў будучыні, не ведае, што іх чакае ў аўтарытарнай краіне, не хоча браць на сябе доўгатэрміновыя рызыкі. Паводле Белстату, сумарны каэфіцыент нараджальнасці ў Беларусі за апошнія гады упаў з 1,53 у 2017 годзе да 1,02 у 2025. На всякі выпадак нагадаю, што мінімальны паказнік, неабходны для аднаўлення насельніцтва, 2,1 дзіцяці на кожную жанчыну. А цяпер Беларусь вайшла ў топ-10 краінаў у свеце паводле самага нізкага каэфіцыенту нараджальнасці. Гэта амаль найгоршы паказнік у Еўропе. Трошкі ніжэй, хаця на самой справе тое самае амаль што, толькі ў Мальты і ўкраіны, якая зараз ваюе. У 2019 годзе ў Беларусі нарадзілася 87 602 дзіцяці, у 2025 – 54 257 дзяцей. То бок гэта на 40% менш. Вы скажаце, што такія дэмаграфічныя тэндэнцыі характэрныя шмат якім краінам Еўропы і Ўсходняй Азіі. Гэта так. І гэты сусветны працэс ідзе даволі даўно. Пра гэта нашы любімыя верасы спявалі яшчэ ў 81 годзе. У меня сестренки нет, у меня братишки нет. Говорят, с детьми хлопот не в проворот. Что же будет на земле через 100 ближайших
Тэндэнцыі сапраўды сусветныя, але нідзе няма такога правалу, як у Беларусі на 40% за 6 гадоў. Менск увогуле паставіў нейкі гістарычны рэкорд. У 16 годзе ў сталіцы нарадзілася 19 527 дзяцей, а ў 25-м 9 543. Змяншэнне больш як 2 разы. Дзе яшчэ ў гісторыі, в якім горадзе, в якой сталіцы нараджальнасць без вайны, без стыхійных катастрофаў, без радыкальнага эканамічнага заняпаду за 9 гадоў знізілася больш як удвая? І як можна патлумачыць такое радыкальнае падзенне колькасці народжаных дзяцей? Акрамя так званых агульных сусветных тэндэнцыяў, беларуская сітуацыя мае сваю горкую спецыфіку. Гэта рэпрэсіі, міграцыя і вайна ва ўкраіне. Моладзь пасля 20-го году паўцякала, а дакладней вымушаная была паўцякаць з Беларусі і асабліва з Менску. І гэта не фіксуе афіцыйная статыстыка. Бо тыя сотні тысячаў, якія пераважна не па сваёй волі з'ехалі з Беларусі, не падавалі ніякіх заяваў. Згледзячы беларускай статыстыкі, яны ўсё яшчэ жывуць в Беларусі. Некаторыя спецыялісты ў дэмаграфіі сцвярджаюць, што сёння насамрэч у Беларусі жывуць далёка не 9 мільёнаў, як падаюць афіцыйныя структуры, а каля 8 мільёнаў чалавек. А тыя, хто застаўся, катэгарычна адмаўляюцца нараджаць. Астравок стабільнасці, у якім ніхто не хоча мець дзяцей. Чаму? Калі краіну пакінулі 500 000 чалавек, калі пасля 20-го году паводле праваабаронцаў былі зарэгістраваныя 100 000 выпадкаў палітычнага пераследу ў розных формах, калі людзей дасюль не бяруць на працу толькі за тое, што ў 20-м яны падпісаліся не за таго кандыдата на прэзідэнта, калі любы беларус ведае, што за кожны неасцярожны лайк альбо каментар можна трапіць за краты, хто ў такіх умовах наважыцца мець дзяцей? Калі побач ва ўкраіне ідзе вайна, а ў Беларусі нарастае мілітарызацыя ўсіх бакоў жыцця, як можна быць упэўненым, што гэтая вайна не перанесецца і на тэрыторыю нашай краіны? Менавіта за апошнія 6 гадоў пасля падзеяў 20-го Беларусь абрынулася з сярэднееўрапейскага ўзроўню нараджальнасці да першых месцаў знізу ў Еўропе. Гэта тая цана, якую плоцяць беларусы за дыктатуру, што усталявалася ў краіне. Все так, Віталь. Я заслухаўся з сумнымі, але праўдзівымі высновамі. Змяняем трошкі тэму і пераносімся ў палітычную сталіцу Еўропы. Што праўда, сёлета аповед пойдзе не пра палітыку. Раз на 2 гады галоўная плошча Брусэлю на 4 дні пераўтвараецца ў велізарную карціну з жывых кветак. Гэта і ёсць знакаміты брусельскі кветкавы дыван. Упершыню яго стварылі ў 1971 годзе, а рэгулярнай традыцыяй стала яна з 1986. Для новага дывана заўсёды распрацоўваюць асобны малюнак і выбіраюць новую тэму. Сёлета гэта ўжо 24-я яго рэдакцыя. Падрабязнасці ў матэрыяле нашага карэспандэнта Алеся Сіліча. Праца над кветкавым дываном пачынаецца задоўга да таго, як на плошчы з'яўляюцца першыя кветкі. Спачатку ствараюць эскіз, разлічваюць неабходную колькасць раслін і падбіраюць колеры. Тэма сёлетняга кветкавага дывана «Вялікая хваля». Гэта японская тэма, і яе абралі таму, што сёлета спаўняецца 160 гадоў сяброўскім адносінам паміж Японіяй і Бельгіяй. Вялікая хваля – гэта знакамітая японская гравюра 19 стагоддзя. Менавіта яе вобраз лёг у аснову сёлетняй кампазіцыі. Але перанесці малюнак з эскіза на плошчу і дакладна ўзнавіць яго з жывых кветак задача не з простых. Гэта вельмі дакладная праца, таму што трэба строга прытрымлівацца ўсіх лічбаў і правільна ісці па лініях. Падчас працы ты выкладаеш цэлы ўзор, але яшчэ не зусім разумееш, што ў выніку атрымаецца. І толькі напрыканцы бачыш тое, што стварыў. Аснову сёлетняга дывана складаюць вяргіні, кветкі, якія паходзяць з высакагор'я ў Мексікі і добра пераносяць спякоту і сухое надвор'е. Для кампазіцыі выкарысталі 20 іх гатункаў розных колераў. Кветкі сарвалі толькі напярэдадні, каб на гран-пляс яны трапілі максімальна свежымі. Палюбавацца кветкавым дываном прыйшлі сотні бельгійцаў і турыстаў. Я хацела на свае вочы ўбачыць, як насамрэч ствараюць гэты знакаміты кветкавы дыван. Я нават не ўяўляла, што кветкі выкладаюць адну за адной па разметцы на зямлі. Гэта цудоўна.
Мы з паўднёвай Афрыкі. Мы прылецелі ў Антверпен, а адсюль прыехалі сюды на роварах праз усю Бельгію, каб сёння ўбачыць гэты цуд. Сёлета тэма кветкавага дывана Японія, таму мне асабліва цікава яго ўбачыць. Я нават паднялася вунь на той высокі балкон. Сёлетняе спякотнае надвор'е вяргіням зусім не шкодзіць. Гэтыя кветкі значна лепш пераносяць сухасць, чым лішак вільгаці. І таму мясцовы жарт, калі вам не падабаецца надвор'е ў Бельгіі, пачакайце 15 хвілін, гэтым разам не пра іх. Вяргіні, здаецца, цалкам задаволеныя цяперашнім. Плошча гэтага дывана 1680 квадратных метраў, а складаецца ён больш як 700 тысяч кветак, вырашаных тут у Бельгіі. Каля 120 чалавек, якіх арганізатары называюць добраахвотнымі садоўнікамі, збіраюць усю кампазіцыю менш чым за 4 гадзіны. Гэта азначае, што разам яны укладаюць амаль 50 кветак за секунду, кожную на дакладна вызначанае месца. І тады, калі праца скончаная, шэрая каменная брукаванка Гран-Пляц знікае пад велізарным кветкавым палатном. І ў гэты момант палітычная сталіца Еўропы пачынае размаўляць з жыхарамі і гасцямі не моваю афіцыйных прамоваў і самітаў, а моваю кветак. Алексей Белсат, Брюссель. Вельмі, ведаеш, прыгожая традыцыя. Мне цікавіць, толькі 4 дні гэты дыван у цэнтры Бельгіі выкладзены. Што пазней адбываецца? Пасля, якая утылізацыя? Пасля в гербарыі гэта? Мяне зацікавіла мова кветак, што яны гавораць. Так. Ну а на гэтым мы перайдзем да навінаў рэгіёну. Гэту рубрыку робім разам з выданнем БГ Медыа і пачынаем з Баранавічаў. Жыхар гэтага горада паказаў трэц квітанцыю за ліпень. Сума перавысіла 300 рублёў. Больш за палову за ваду. Паводле камунальнікаў, 3 чалавекі налілі за месяц амаль 35 кубаметраў. Гэта блізка да 35 тонаў. Яшчэ амаль 55 рублёў налічылі за электрычнасць. 34 кубы воды. Вы ўвесь інтэрнат мыеце? У вас басейн у інтэрнаце? Гэта дакладна інтэрнат, а не дельфінарый. Так здзіўляецца беларусы ў каментарах. Мужчына патлумачыў, што расход камунальных рэсурсаў размяркоўваецца паміж жыхарамі інтэрнату. І калі хтосьці пакіне ваду або святло ўключанымі, плаціць у выніку даводзіцца ўсім. А вада, адзначыў ён у інтэрнаце, ліецца сотнямі. Таму трэба ашчаджаць. Ну а каля новага мосту і вяслярнай базы з-пад вады паказаліся вялікія пясчаныя выспы. Мазырцы шпацыруюць па сухім дне ракі, катаюцца на роварах і здымаюць відэа. Відэа становяцца ўсё цікавейшымі і цікавейшымі, адзначыў мясцовы блогер. Іншыя карыстальнікі, аднак, з ім не пагадзіліся. Некаторыя назвалі відовішча сумным і пашкадавалі, што губляюць адну з самых прыгожых рэк. Адзін з каментатараў згадаў, што ў 1963 годзе каля Турава Прыпяць увогуле пераходзілі ў брод. Іншыя думаюць, што да цяперашняй сітуацыі спрычынілася гарачае надвор'е, а таксама асушэнне балотаў і высяканне лясоў. Зрэшты, цяперашняя праблема не абмяжоўваецца Прыпяццю. Вада сыходзіць таксама на Дняпры, Березіне і Сажы. І на Нёмане таксама. Так, а ў Наваградскім раёне заўважаны адразу 2 яноты-паласкуны. Звяры залезлі ў смеццевы кантэйнер недалёка ад Свіцязі і не маглі адтуль выбрацца. Карыстальнікі соцсетак у каментарах узгадалі колішнюю сацыяльную рэкламу «Смецце твой клопат, а не янота». Праўда, была такая рэклама. Янотаў паласкуноў завезлі ў Беларусі ў сярэдзіне мінулага стагоддзя дзеля ўзбагачэння паляўнічай фаўны. Аднак праз халодныя зімы і нястачу прыдатных месцаў для зімавання гэтых звяроў у нашай краіне доўгі час не бачана. Янот выглядае міла, але навукоўцы лічаць яго інвазійным відам, здольным несці шкоду людзям. Такім быў агляд рэгіёнаў. Як бачым, скончылі мілай навіной пра янотаў. Сапраўды, інтэрнэт поўніцца рознымі гісторыямі і відэа, дзе яноты прабіраюцца нават у жытло і мульты, і анімацыі. Ствараюць там бардак, але... Падвядзем вынікі нашай апытанкі. Вы ганарыцеся Сабаленка на вокладцы «Тайм»? Не. Адказалі 44 асобы, абыякава 38 і толькі 18% нашай аўдыторыі лічаць, што гэта варта гонару. Цікавыя вынікі. Дзякуй за ўдзел у нашым апытанні і дзякуем таксама, што былі гэтую гадзіну разам з намі. Мы завяршаем студыю Белсат і яшчэ раз нагадаю, што вы можете падтрымаць нас лайкам або каментаром, калі для вас гэта бяспечна. Для вас працавалі Юлія Лабанова і Алесь Залеўскі. Да наступных сустрэч. Пакуль.